Я чароўны сон гатую, дзеткам я сюрпрыз рыхтую. І няхай у гэты сон нечакана прыйдзе, нечакана прыйдзе, нечакана прыйдзе слон. Ой, мамачкі, а чаму ж слон? Так, маленькія, у мяне дзве навіны. Адна добрая, а другая дрэнная. Чараваць у мяне вельмі цудоўна атрымліваецца. Але ой, вынікамі свайго чарадзейства я зусім не задаволена. І гэта дрэнна. Салют, сябры. Добры вечар усім. Прывітанне, мои маленькія. Рмо, Надзейка, ты што, запрасіла да нас у госці слана? Ой. Нічога сабе. А навошта нам слон на стале? Гэта не парадак. А ты ж, Надзейка, не любіш, калі мы пакідаем непарадак. Угу. Ды я ведаю, што слану тут не месца, але ён начараваўся неяк выпадкова. Значыць, ты, Надзейка, памылілася падчас чаравання? Ой, пачакайце, маленькія, сядзіце ціхенька, я паспрабую пазбавіцца ад нашага нечаканага госця. Ой, добра, Надзейка, мы табе не перашкаджаем. Чараўніцтва, адбывайся, слон у Афрыку, вяртайся. Ура! Слон адправіўся дадому. Рма, Надзейка, я не ведала, што ў цябе такія чарадзейныя магчымасці. Думала, ты ўмееш толькі сны гатаваць, ды за парадкам паўсюль сачыць. Ды я хацела новы, прыгожы сон зварыць і каб да вас завітаў хтосьці цікавы. Я нават верш чароўны прыдумала. Ого, цікава паслухаць. Слухайце, калі ласка, і падкажыце, што я не так раблю. Я чароўны сон гатую, дзеткам я сюрпрыз рыхтую. І няхай у гэты сон нечакана прыйдзе. Слон! Ой, Ой, Прыся, што ты нарабіла? Навошта вярнула з Афрыкі гэтага няшчаснага слона? да я не спецыяльна, Рмал. Проста ў верш Надзейкі слон па рыфме лепш за ўсё падыходзіў. Вось і я зрабіла так, як рыся. Пайшла за рыфмай, а пра тое, што адбудзецца, не падумала. Ай, ну вы даеце. Хіба не чулі любімы выраз дзядулі? Слова не верабей, вылеціць не зловіш. Рмал, пры чым тут верабей, калі ў нас на стале цэлы слон? Рысечка, гэты выраз азначае, што над кожным словам перад тым, як яго вымавіць, трэба добра падумаць. А чаго ж ты, Надзейка, не падумала? Ну, Рысечка, я чаравала, чаравала, чаравала і думаць не было часу. Ну, давай зараз падумаем. Разам, Надзейка. Толькі спачатку слона на радзіму Афрыку вернем. Гавары патрэбныя словы. Зараз, зараз. Чараўніцтва, адбывайся, слон у Афрыку, вяртайся. Так, слона дадому адправілі. Хаця я, шчыра кажучы, да яго ўжо крыху прывыкла. Рмал, што зараз рабіць будзем? Так, маленькія, раз вы ў мяне такія разумнічкі, давайте разам ствараць наш новы чароўны сон. Ну, давай паспрабуем. Як там пачынаюцца твае чарадзейныя словы? Так, слухайце. Я чароўны сон гатую, дзеткам я сюрпрыз рыхтую. І няхай у гэты сон нечакана прыйдзе. Рыся, маўчы! Мурмал, што ты крычыш, Яночка? Я не збіралася нічога гаварыць. Хаця па рыфме тут вельмі падыходзіць слон. Маўчы, кажу табе. Трэба думаць не пра рыфму, а пра тое, што б мы хацелі ўбачыць у чароўным сне. Ну, я б у сне ўбачыла перамогу ў спартыўных спаборніцтвах і медаль. Але ён у верш Надзейкі ніяк не ўпісваецца. А можа, мне мой чароўны верш неяк перайначыць? Навошта, Надзеечка? калі ён так цудоўна працуе? Проста над канчаткам трэба падумаць. Так. А нагадай, калі ласка, яшчэ раз, з чаго верш пачынаецца? Я чароўны сон гатую, дзеткам я сюрпрыз рыхтую. Сон малыя так чакаюць, без яго не засынаюць. Вау, Яначка, у цябе цудоўна атрымліваецца. Працягвайце разам з Надзейкай і пра мой медаль не забудзьцеся, калі ласка. Добра, пастараемся. Што ў чароўны сон дадаць? Проста мары трэба ўзяць. Гениально! Я працягну, можна? Хтосьці марыць пра медаль. Хтосьці пра чароўны баль. Пра сукенкі мары ёсць. І пра новы паравоз. А камусьці трэба ўбачыць кветкі яблыні на дачы. Все мары хай зліваюцца, чароўны сон ствараецца. Маленькія. Здаецца, у нас усё атрымалася. Дзякуй вам за дапамогу. Мы стварылі з вамі новы прыгожы чароўны сон. Вау, якія ж мы малайцы! Значыць, сёння кожны яго ўбачыць. Тады пабеглі спаць зараз жа. Так медаль атрымаць хочацца. Не, Рысечка, усяму свой час. А зараз час глядзець мультфільм, бо дзеткі ж яго так чакаюць. Ой, сапраўды? Мультфільм, сябры. А зараз, мае гудзелкі-глядзелкі, час рыхтавацца да адпачынку. І сёння нас зусім не трэба ўгаворваць класціся спаць, Рмаў, бо кожнага чакае сон яго мары. Так што мыем тварыкі і лапкі, чысцім зубкі, а тое сон мары можа і не прыляцець. Ды ўсё мы хуценька зробім і пабяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Глядзець самыя чароўныя сны. Дабранач, сябры! І да сустрэчы, мае маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.